Алаіза Пашкевіч, вядомая ў літаратуры як цётка, нарадзілася 15 ліпеня 1876 года у шматдзетнай шляхецкай сям'і. Ранняе дзяцінства прайшло пад апекай бабулі Югасі ў фальварку Тарэсін і ў маёнтку Стары двор. Авалодвала ведамі спачатку дома, з дапамогай дырэктараў, пакуль у 1884 годзе не паступіла адразу ў 4 клас віленскага прыватнага сямікласнага вучылішча Веры Міхайлаўны Прозаравай. Плата за навуку была вельмі высокая – 100 рублёў на год. Таму за вельмі старанную і добрую вучобу Алаізе прызначылі стыпендыю. У 1901 годзе, пасля заканчэння гімназіі, нейкі час працавала ў вёсцы хатняй настаўніцай. З 1902 года ў Санкт-Петербургу Алаіза Пашкевіч пасялілася ў незнаёмай дагэтуль асобы Сабіны Янычоўскай, нявесты ўраджэнца маёнтка Лябёдка Вацлава Іваноўскага. Алаіза скончыла ў Петербургу гімназію Александроўскай і разам з Сабінай з 1902 па 1904 гады вучылася на вышэйшых адукацыйных курсах Лесгафта. Атрыманыя веды па медыцыне, гігіене, педагогіцы, батаніцы пасля паспяхова выкарыстоўваліся ёю ў жыцці. Падчас яе вучобы ў Санкт-Петербургу аформіўся і дзейнічаў гурток студэнтаў-беларусаў «Круг беларускай народнай прасветы». Тады ж пачалася і літаратурная творчасць Алаізы. Ужо ў 1903 годзе ў Петербургу выйшла пад выглядам фальклорнага зборніка кніжка песні. Тут побач з творамі Багушевіча змешчаны яе верш «Мужыцкая доля». У гэты ж час гектаграфічным спосабам былі выдадзены дзве падпольныя брашуры «Калядная пісанка» на 1904 год і «Велікодная пісанка». У абодва выданні увайшлі і вершы цёткі. У першае тая ж «Мужыцкая доля» і «Мужык не змяніўся». У другое «Няма ж, але будзе» і «Музыкант беларускі». Курсаў Лесгаўта Пашкевіч не скончыла, але здала экстэрным экзамен за поўны курс Петербургскай Александраўскай жаночай гімназіі. У 1904 годзе Алаіза Пашкевіч пераехала ў Вільню, дзе працавала фельчаркай у Новавіленскай бальніцы. У канцы 1905 года эмігрыравала ў Аўстра-Венгрыю. Жыла ў Львове, паступае вольнаю слухачкай на філасофскі факультэт Львоўскага універсітэта. З 1907 па 1911 гады праходзіла вучобу на гістарычна-філалагічным факультэце Львоўскага універсітэта. На жыццё зарабляла працай масажысткі. У Львове ў 1906 годзе надрукавала перакладзеную ёй з украінскай мовы на беларускую дзіцячую чытанку «Гасцінец для малых дзяцей». Кансультавала украінцаў, якія пісалі пра Беларусь і беларускую літаратуру. Знаёміла іх з новымі творамі беларускіх пісьменнікаў. У Жокве, мястэчка каля Львова, у базыльянскай манастырскай друкарні выдала ў 1906 годзе два зборнікі вершаў «Скрыпка беларуская» і «Хрэст на свабоду». Абодва зборнікі невялікія. У першы ўвайшлі 12 вершаў, у другі 9. Напісаны за рэдкім выключэннем у 1905-1906 гадах. Гэта абумовіла іх вядучы рэвалюцыйна-гераічны патрыятычна-аптымістычны пафас, які не ахалоджваюць тры творы, напісаныя яшчэ ў адносна спакойныя 1902-1903 гады. Лета, восень, мужык не змяніўся. У творчасці Алаізы Пашкевіч яскрава выявіліся асаблівасці фарміравання нацыянальных моўна-стылістычных сродкаў, рамантычнай паэзіі, псіхалагічнай прозы, публіцыстычных артыкулаў і нарысаў. Яе творчасць і адбітак рамантычнага бачання свету, і выява драматычнага лёсу, жанчыны з бунтарскай душой, паэткі, рэвалюцыянеркі, міласэрнай сястры, настаўніцы і акторкі. Пад уплывам Сольскай зацікавілася тэатрам і пэўны час наведвала драматычную студыю Сольскай. Займаецца вывучэннем беларускага тэатра і фальклору. Дзеля атрымання навуковай ступені выканала працу «Батлейкі на Беларусі» і іх сувязь з польскай драматычнай літаратурай. Аўтарка брашуры «Праграма для збірання матэрыялаў аб батлейках Беларусі». У 1916 годзе
памёр бацька, і Алаіза паехала на яго пахаванне. У лідскім павеце лютавала эпідэмія тыфу. Алаіза Пашкевіч засталася, каб дапамагчы хворым, але заразілася сама. Аслаблены сухотамі і голадам арганізм не адолеў хваробы. Памерла Алаіза ў ноч на 5 лютага 1916 года.